Ці ведалі вы, хто стварыў лога падляшскага ваеводства? Ніхто іншы, як Лявон Тарасевіч, выбітны беларускі мастак з Падляшша. І вось яшчэ колькі цікавых фактаў пра яго. Лявон Тарасевіч – адзін з самых вядомых у свеце і самых камерцыйна-паспяховых мастакоў Польшы. Яго творы прадаюць за дзесяткі тысяч еўра ды захоўваюць у прыватных калекцыях і музеях па ўсім свеце. Ад пачатку сваёй кар'еры Тарасевіч імкнуўся выйсці за межы традыцыйнага жывапісу. Ён сапраўдны майстар манументальных формаў, а яго знакамітыя інсталяцыі ўключаюць пакрыццё цэлых музеяў каляровай тынкоўкай альбо разліў фарбы па падлозе. Нягледзячы на сусветнае прызнанне, Тарасевіч заўсёды падкрэслівае сваю беларускую ідэнтычнасць. Застаецца жыць у родных валілах пад гарадком і ў паўсядзённым жыцці размаўляе па-беларуску. Ён актыўна ўдзельнічаў у жыцці беларускай супольнасці ў Польшы. Быў адным з заснавальнікаў фэсту Басовішча. Дзякуючы яго падтрымцы з'явіліся такія легенды падляшскай музычнай сцэны, як гурт Брага ці 085. А яшчэ мастак займаецца прафесійным развядзеннем дэкаратыўных курэй, маючы адну з найбуйнейшых у Польшы калекцый. Ну што тут скажаш? Таленавіты чалавек, таленавіты ва ўсім.